31 ліпеня 1556 года у Рымі памірае заснавальнік ордэна езуітаў Ігнацый де Лайола. Прамога дачынення да оршы ён не меў. Але я вельмі хачу выкарыстаць гэтую дату, каб у гэты дзень распавесці вам пра балючую для мяне асабіста тэму. Той будынак, які ў цэнтры горада з вежай і гадзіннікамі, не ратуша. Чуеце? Гэта не ратуша! Дык вось цяпер спакойней. Тое, што ў нас у цэнтры з гадзіннікам, гэта былы езуіцкі калегіум. Гэта вышэйшая навучальная установа, якую стварыў ордэн езуітаў. Ордэн езуітаў, які створаны Ігнацыем де Лайолам. Там, у гэтым будынку, вучыліся, маліліся, прапаведвалі, лячылі людзей, пісалі п'есы, ставілі спектаклі, гралі на музычных інструментах і яшчэ шмат чаго рабілі. А ў ратушы кіравалі горадам. Езуіцкі калегіум не ратуша. Ратуша ў Оршы была таксама, але яна была драўляная. І калі расійская імперыя адмяніла магдыбургскае права, то яна стала непатрэбная, таму яе будынак не захаваўся. Знаходзілася ратуша на рынкавай плошчы, прыблізна там, дзе зараз дыспансер спартовай медыцыны. І ў ратушы засядала кіраўніцтва горада. Як гэта працавала? Орша заўсёды была каралеўскім горадам, то бок не прыватным, як Барань, а дзяржаўным. І кіравалася, па типу каралём. Канешне, каралі і князі, якія сядзелі то ў Вільні, то ў Кракаве, мала наведвалі Оршу. І непасрэдна кіраваць не маглі. Таму, насамрэч, яны сюды прызначалі войта. Войт – гэта кіраўнік горада, гэтакі мэр. Толькі ў самым першым часе ён не абіраўся, а прызначаўся зверху. У прынцыпе, як і зараз. Пры войце былі памочнікі. Но падобна, што яшчэ да паўнавартаснага магдыбургскага права ў Оршы было так званае малое магдыбургскае права. Гэта таксама кіраванне, але не поўнае. Таму мы ведаем, што першы раз аршанцы выбралі сабе войта, а не прынялі прызначанага, яшчэ ў 1559 годзе. І таксама выбіраюць яго 6 памочнікаў. Кіраўнікі горада таго часу не толькі аператыўна кіравалі горадам і ваколіцамі, але выконвалі яшчэ і судовыя функцыі. Калі аршанцы пачынаюць выбіраць свайго войта на пастаяннай аснове, то паралельна існуе яшчэ і стараста. Нагадаю, горад каралеўскі. І каралеўская ўлада павінна прысутнічаць. Дык вось, калі ёсць магдыбургскае права, то войт абіраецца, а стараста прызначаецца каралём. Функцыі ў іх пры гэтым розныя, яны не перасекаюцца, яны не канкуруюць, яны не канфліктуюць. Ёсць пры магдыбургскім праве і яшчэ адзін кіраўнік у горадзе. Гэта цівун. Справа ў тым, што грамадзянамі дзяржавы, гаворачы па-сучаснаму, з'яўлялася шляхта. У лепшым выпадку гараджане. А гэта іх справы разбіраў суд. Гэта імі кіраваў войт, гэта іх кантраляваў стараста. Гэта для іх пісаліся указы, законы, гэта яны плацілі падаткі, а простыя людзі, сяляне, яны не былі грамадзянамі. І вось для іх, для сялянаў, быў цівун. Цівун першапачаткова таксама выбіраўся з прыгонных, і ён разглядаў праблемы менавіта сялянаў. 3 кіраўнікі ў горадзе. Да, складана. Не ведаю, наколькі я ўсё гэта зразумела патлумачыў, я спрабаваў як мага прасцей. Дык вось, усе гэтыя, і стараста, і цівун, і войт з 6 памочнікамі, яны заседалі ў ратушы. У ратушы, а не ў езуіцкім калегіуме. Калі ласка, не блытайце, не называйце калегіум ратушай. Гэта проста непісьменна.